Сёння на ўрачыстасці тут сабраліся кіраўніцтва установы, выкладчыкі і студэнты. За паўвекавую гісторыю кафедра выхавала не одно пакаленне мовазнаўцаў, тысячи спецыялістаў для ўсёй Беларусі. На этой кафедре прекрасный коллектив. Там костяк, который состоит из заслуженных докторов филологических наук, доцентов, а также появились молодые преподаватели, которые учатся в магистратуре, в аспирантуре, продолжают традиции кафедры. На кафедры рускага, агульнага і славянскага мовазнаўства 19 выкладчыкаў. Сярод іх 7 дацэнтаў, 2 прафесары. І аднаго з іх сёння ушаноўвалі асабліва. Яшчэ адзін юбіляр, доктар філалагічных навук, прафесар Уладзімір Коваль. 50 гадоў ён працаваў на кафедры, 30 узначальваў калектыў. Адкрыццё кабінетаў кітайскай мовы, пашырэнне міжнародных сувязяў – яго заслуга. Многим коллегам он помог защитить кандидатские диссертации. Кому-то он указал путь, по которому нужно идти для того, чтобы достичь высот на научном поприще. И мы очень гордимся тем, что мы работаем с Владимиром Ивановичем. Мы проникались его идеями в области этнолингвистики, мифологии, гендерной лингвистики и, конечно же, фразеологии, которой Владимир Иванович предан всю жизнь. На кафедры рыхтуюць спецыялістаў па рускай філалогіі, а яшчэ выкладаюць англійскую і кітайскую мову. Прымаюць і замежных студэнтаў. Зараз іх больш за 450, пераважна з Туркменістана і Кітая.